Добрый день. Беларуска-расійскія вайсковыя вучэнні скончыліся. Ці былі марнымі перасцярогі наконт захаду 2017? Ці выйдуць расійскія войскі з Беларусі пасля 30 верасня? Пра гэта ў зоне свабоды мы абмяркуем з калегамі. Ярослаў Шымаў, намеснік дырэктара рускай службы радыё Свабода, Юрый Дракахруст, мой калега, і у менскай студыі на відэасувязі Александра Дынько. Таксама ў нашай праграме. Голас народу. Ці выведуць з Беларусі расійскія войскі, якія удзельнічалі ў вучэннях? А пытанне ў Менску. Это же славянские народы. А какой смысл уходить от белорусов? Это рабы так говорят самое, что нам все равно было там, что поесть кусок хлеба. Голас палітыка. Надзея Саўченка пра пагрозы Україні з території Білорусі. Від Росії ми не очікували підлості і вважали цю країну дружньою аж до того, поки вона вторглася в Крим, потім почала війну на Донбасі. Голас свабоды. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем. Напісаная застаецца. Книга Юрася Бушлякова – это книга любови, душа белорусской мовы, симфония жанров. Вучэнні захад 2017 скончыліся. Здаецца, ніколі раней не выказвалася столькі перасцярогаў наконт таго, што яны могуць стаць пралёгам уварвання расійскіх войскаў праз Беларусь у суседнія краіны ва Ўкраіну і ў краіны Балтыі. Нічога такога не адбылося. Ярослаў, ці вынікае з гэтага, што страхі былі беспадстаўныя? Сказать сложно, потому что, конечно, если говорить о каких-то совсем апокалиптических сценариях, которые выдвигались, мне кажется, да, действительно, за ними больших оснований не было. Но, с другой стороны, учитывая печальный опыт последних 3 лет, то, что произошло с Крымом, то, что происходит, к сожалению, с Донбассом, конечно, присутствие столь крупной группировки российских войск за пределами территории Российской Федерации всегда вызывает, вот в этот период, последние 3,5 года, вполне закономерно вызывает у соседей России тревогу, беспокойство и, в общем, не самые добрые, не самые положительные эмоции. Так что в этом смысле опасения были вполне логичными. Так сказать, их масштаб, тут можно, конечно, спорить, потому что, во-первых, спорить о численности российской группировки, потому что на этот счет тоже есть разные мнения, соответствовала ли названная Министерством обороны Российской Федерации цифра, там, кажется, около 13 тысяч военнослужащих, тому, сколько реально принимало участие. А во-вторых, понятное дело, что и в политическом смысле эти учения несли, так сказать, определенную смысловую нагрузку, которая тоже большой радости у таких стран, как Польша, страны Балтии, особенно Украина не вызывает. Поэтому на этот вопрос нельзя дать однозначного ответа. Вот страхи были напрасные, вот страхи не были напрасными. Где-то между, как чаще всего и бывает. И почекаем 30 вересня. Александра, у меня пытанне до вас. Вы были на регулярных брифингах Министерства обороны падчас вучэнняў. Вы ездили на полигоны, вы размаўлялі з натовскими назиральниками. Что вас найбольш уразило падчас гэтых брифингаў, размоваў, поездок? Калі сказаць з чыста рэпарцерскага пункту гледжання, ці быў гэта цікавы досвед, зусім не цікава было, таму што апроч таго, што я там моцна прастыла на ружанскім полігоне і пакаталі на вялікай ваеннай машыне, нічога цікавага не адбывалася. Што тычыцца брыфінгаў, нібыта прадстаўнікі Міністэрства абароны былі ахвочыя да каментароў. Гэтыя брыфінгі ладзіліся штодня, быў сайт адмысловы, дзе збіралася ўся інфармацыя, але ўсё адно гэта было такое адчуванне, што вы сабраліся тут і мы скажам вам тое, што мы вам хочам сказаць, бо ніякай іншай інфармацыі ад іх немагчыма было дабіцца. Другая рэч – гэта паказушнасць. Мы былі на ружанскім полігоне, гэта авіяцыйны полігон, і ўжо вынікі грамадскага назірання яны паказвалі, што з расійскага боку там удзельнічала гелікоптерная група, якая звычайна удзельнічае ў разнастайных авіяцыйных авіашоу, у такога кшталту мерапрыемствах, тэатральных. І
такое адчуванне, што ты прысутнічаеш сапраўды пры добра зрэжысыраванай падзеі. І табе паказваюць тое, што ўжо добра адпрацавана, там крутыя гэтыя сапраўды лётчыкі, у іх крутая тэхніка, гэта ўсё прыгожа лётае, блішчыць, сверкае, але паміж грамадскасцю, атрымліваецца, журналістамі, паміж простымі людзьмі, якіх, можа быць, цікавілі гэтыя вучэнні захад, і самімі вучэннямі, тымі, што там на іх адбывалася, вот такая сапраўды заслона, за якую ты не можаш зазірнуць і ацаніць, ці былі яны патрэбныя, ці сапраўды гэтыя салдаты нашыя беларускія чамусьці навучыліся, ці ўвогуле, ці правильно вы патрацілі гэтыя бюджэтныя грошы, якія вы выдаткавалі на гэтае вучэнне. Вось гэтага для грамадскасці ацаніць магчымасці не было. Яшчэ што мяне ўразіла, што мы моцна мілітарысцкая краіна. У нас столькі гэтых вайсковых палігонаў, у нас столькі вайскоўцаў, 65 000 чалавек, гэта можа быць для нас і зашмат. У нас моцна мілітарызаваная свядомасць людзей. Калі мы размаўлялі з імі на вуліцах, яны рэальна жывуць у катэгорыях вайны. Яны шукаюць сабе ворага, яны сапраўды лічаць, што Беларусь мусіць нарошчваць сваю баявую моц. А калі ў іх пытаешься, ну вот ад каго трэба абараняцца Беларусі, яны як бы і хочуць сказаць, што вот ад НАТО трэба абараняцца. Але як ты скажаш, што ты мусіш абараняцца ад НАТО, калі ты ездзіш у Польшу па пральны парашок ці там па джинсы ў Літву? Гэта ўжо такая вот свядомасны нейкі разлом, ён назіраецца, і людзі не могуць адказаць на пытанне, чаго яны сапраўды баяцца і чаго яны чакаюць. А дзякую, Александра. Александра кажа, што людзі мысляць уже такімі ваеннымі катэгорыямі. От, можа, і гэтым якраз гэтыя страхі, якія папярэднічалі вучэнням, тлумачыліся, як вы мяркуеце, Юра? От ці рэальныя былі яны страхі, вось тое, што гэтыя вучэнні перарастуць проста ў варванне? Ну, справа ў тым, што Ярослав меў рацыю, калі сказаў, ну, ёсць прэцэдэнт. Пасля Грузіі, я, дарэчы, і яе прыгадаў, пасля Крыму, пасля Донбасу, безумоўна, у нашых суседзяў ёсць думка, а чаму не наступная Беларусь, а чаму не Літва, а чаму не яшчэ нехта. Хаця я бы, дарэчы, адзначыў, што вот калі як бы выміраць тэмпературу гэтых страхаў, то яна была найвышэйшай менавіта ў суседзяў, у краін Балтыі і ў Украіны, а далей у Еўропу яна ўсё зніжалась, ужо, умоўна кажучы, ў Брусселі казалі, ну да, пэўная небяспека в этом ёсць. Як бы вы ацанілі тэмпературу страху ў самой Беларусі? А ведаеце, ну вот гледзячы по нашых апытаннях, по водгуках наших журналістаў, так яно было як бы вот эти перасцярогі, яны былі так лакалізаваныя, скажем так, у апозіцыйным сегменце. Ну вот мы 8 верасня бачылі маніфестацыю, выйшла некалькі сотен чалавек, але вот калі глядзець апытанне на вуліцы, то я б не сказаў, што ўжо такія вялікія страхі. Ну да, ну прыехалі расейцы, ну правядзем вучэнні, з'едуць. Вот я бы сказал, что настрой в основном, вот у меня такое адчуванне в основном такі. И вот тое, что сказала Александра про тое, что ну, наши приехали до нас. Так что вот перасцярогі, што яны як бы там застануцца, яны нас акупуюць, ну мне здаецца, што прынамсі гэта не былі масавыя пачуцці. Ну і актыўная фаза вучэнняў скончылася 20 верасня. Ну, як паведамлялася, расійскія войскі, расійская вайсковая тэхніка пакіне Беларусь да 30 верасня. Ці пакіне? Пра гэта нашыя карэспандэнты запыталіся у Менчукоў. Думаю, что выведут. А чому ви так упевнені? Ну, что и не тут. Может быть, у нас своих сил хватает для обороны, нет? Коли войски застанутся, то это погроза, конечно. Это же славянские народы. А какой смысл уходить от белорусов? Это остались два народа, союз развалился. Понимаете, и я не могу давать на 100% ответ, выйдут, не выйдут. По-моему, нормальное отношение у нас российского президентства с нашим президентом. Понимаете, тут бояться, мне кажется, нечего. Я думаю, съедут до дома. А чему такая переконаность? Ну, мне кажется, что учение есть учение, и в любом случае войска должны же вернуться к своим родным и близким, я не знаю. По моему мнению, в Беларуси, кроме белорусских, никаких быть не должно. Конечно, поедут. Чего им тут делать?
Они приехали, поучились и поехали обратно. Я думаю, что будет так. Ніякої небезпеки нема, що не... Нет, я уверена и в нашем президенте, и в президенте России, что они очень адекватные, разумные люди. Поэтому глупости делать никто не будет. Могут и застаться. Тем более, что колькость войск засекречена. Официально, что подается, это там где-то в районе Борисова обнаружили какую-то танковую часть, которая не была нигде указана. Это опасные очень маневры. И НАТО не напрасно готовится. А у чым небяспека, калі яны застануцца? Вот нам тут люди кажуць, што ну так што ж мы братскія народы, хай застаюцца, мы тут рады прыняць. Самое, это рабы так говорят, самое, что нам все равно было там, что поесть кусок хлеба. Но настоящие граждане страны должны отстаивать свою независимость. Юра, як ви мяркуєте, ну ці апошні расійскі салдат, ці апошняя расійская тэхніка выйдзе все ж з Беларусі, ці можа што-небудзь застаецца, бо ну, раптам вось пагроза такой умоўнай вяйшнуры застаецца все ж рэальнай для военнага саюзу России и Беларусі, як вы мяркуеце? Ведаеце, я все-таки лічу, што яны выйдуць. Што яны выйдуць хутчэй за ўсё ў тэрмін, ну, магчыма, дзень-два пазней. Па-першае, вывод уже пачаўся. Вот, і зноў жа я спасылаюся на рэпартажы нашых корэспандэнтаў. Вот першы дзень пасля вучэнняў ужо дзесяткі танкаў грузят на платформы і, так бы мовіць, вязуць. Другі момант, ну, ведаеце, можна разважаць так. Вот Ярослав уже прыгадаў пра гэтыя страхі, што вот эти вучэнні перарастуць у варванне, яны не перараслі. То есть один прогноз уже не спраўдзіўся. Так что, магчыма, прогноз, что танки застануцца, ну, ён таксама не спраўдзіцца. Акрамя таго, ведаеце, вот мне здаецца, тут варта правесці такі палітычны анализ. Вот хто такі Лукашенко як бы для России? Да? Калі Лукашенко это ўсё ж таки союзник, хай такой аўтаномны, паўаўтаномны, да, то с союзниками так не робяць. Калі ён як мантру кажа, русские выйдут, русские выйдут, русские выйдут, а ему скажут, ага, а мы не выйдем. Ну вот так с союзниками не ведут. З іншага боку, калі ён просто мэбля для Путина, то есть такі антычны столик, так сказать, антыкварны столик, да, тады, а чаму зараз трэба гэтыя танки пакідаць? Зараз весь свет глядзяць, на Беларусь глядзіць. Можна іх зараз вывести, а ввести, я не ведаю, у снежні, у сакавіку. Калі гэта як бы свая рука владыка, то чаму зараз? Так что я думаю, что как бы и ў тым варианте, як бы мы на гэта не глядзелі, а зараз русские выведут свои танки. Зараз выведуць. Ярослав, ну, давайте звернем увагу на вельмі важную дэталь, што сёлета на гэтае вучэнне ў Беларусь не прыехалі кіраўнікі России, не прыехаў нават міністр обороны Шойгу, хотя в Беларусі анансавалі ягоны прыезд. Ранейшыя вучэнні, там 2009 год, 2013 год, кіраўнікі России прыязджалі. А Лукашенко гэта так метафарычна патлумачыў, што калі снарад у одно месца, дваіх адразу не стане. Што здарылася? Тады раней снарады былі не таго калібру. Чаму? Чым вы гэта патлумачыце? Ну, сложно сказать, потому что для этого нужно иметь, так сказать, очень детальную инсайдерскую информацию. Я не буду, так сказать, врать о том, что она у меня есть. Нет. С другой стороны, понятно, что по сравнению и с 2009 и с 2013 годом отношения российско-белорусские, ну, не улучшились, прямо скажем. Поскольку понятно, что и поведение официального Минска, оно в Москве вызывает часто вопросы, недоумение, злобу даже. Это как бы продолжение этих процессов. Ну, что касается снаряда в одно и то же место, ну, учитывая полигон, учитывая инцидент, который произошел на полигоне Лужский, где вроде бы вертолеты осуществили такой случайный незапланированный пуск, и там военные начали темнить относительно того, было это по зрителям, не по зрителям, пострадали там люди, не пострадали. В общем, толком так до конца и осталось непонятным. Про это мы больше детально еще поговорим. Вот, учитывая эту ситуацию, слова президента Лукашенко выглядят как такая ирония или даже укол в сторону российского партнера. Типа, а бог вас знает, как у вас там стреляет вся эта техника. Действительно, попадете совсем не туда, от греха подальше. Это такая оговорка по Фрейду.
Да, может быть и так, да. Вот что касается неприезда Путина, ну, это, во-первых, не будем забывать, что в России скоро президентские выборы. Ну, можно их, конечно, оценивать весьма скептически, поскольку это только процедура, которая называется выборами. Но, с другой стороны, там сейчас идет активная, так сказать, подковерная борьба, активное, так сказать, перемещение и определение расстановки сил между разными группировками, которые выше российской власти находятся. Вполне вероятно, это предположение, конечно, но вполне вероятно, что Путину просто сейчас было не до того, чтобы ехать, ну, в общем-то, на достаточно протокольное мероприятие, которым является вот лицезрение главами государств того, как красиво пролетят самолеты, проедут танки и там с криком или без крика «Ура!» пробегут солдатушки, бравые ребятушки. То есть, с одной стороны, это такой жест, неприязненный в сторону союзника белорусского, а с другой стороны, вполне вероятно, что действительно было не до того. Я еще хотел бы сказать литерально одну фразу, что там, акрамя вот того намеку, той иголочки, про яку сказал Ярослав, я, например, убачив еще одну иголочку. Там было сказано, мы ни на кого не нападем, мы не будем никого атаковать, ни Польшу, ни Нямецчину, ни краины Балтии, и тем больше уж не нашу родную Украину. Подкреслено, так сказать. Владимир Владимирович? Ну, это важная заувага, Юрий. Да, так. всего вам доброго. Александра, а от напярэдадні вучэнняў называліся лічбы вайскоўцаў-удзельнікаў, ну, значна больш высокія, чым афіцыйна абвешчаныя. Гаварылася пра сапраўдную лічбу, ну, нібыта 100 тысячаў, нават 240 тысячаў вайскоўцаў. Ці былі пацверджанні, што удзельнікаў было насамрэч болей, чым афіцыйна заяўлялася? Ну, вот назіральніца на вучэннях Міністэрства абароны Нарвегіі сказала вам, не маёй задачай было падлічваць расійскіх салдатаў. Хто-небудзь калі-небудзь падлічваў расійскіх салдатаў у Беларусі, Александра? Тут важны момант варта, які часта забываюць згадаць, калі гавораць пра гэтыя вучэнні, што гэтыя вучэнні захад 2017 яны адбываюцца як на тэрыторыі Беларусі, так і на тэрыторыі Расіі. І у нас каля 10 тысяч чалавек прымала агулам удзел у гэтых вучэннях, з іх больш за 3 тысячы расійскіх вайскоўцаў. Пры гэтым на тэрыторыі Расіі ўвесь гэты час таксама вяліся свае вучэнні. І нібыта агульная ўся гэта лічба 12 700 чалавек. Дык вот што тычыцца беларускай тэрыторыі, няма ніякіх падставаў меркаваць, што расійскіх салдатаў тут было больш. Што адбывалася на расійскай тэрыторыі, ну, мы не ведаем. Іх вялікая сапраўды гэтая заходняя вайсковая акруга. Як там яны дапускалі міжнародных назіральнікаў, не дапускалі, ну, нават не будзем меркаваць, што там адбывалася. Накладаць гэтыя лічбы 100 тысяч чалавек, 100 тысяч вайскоўцаў на Беларусь, ну, 100 тысяч чалавек — это Бабруйск, гэта амаль Магілёў. Схаваць такую лічбу абсалютна не было б магчыма ў нашай краіне. З іншага боку, я думаю, з чыста палітычнага пункту гледжання Александру Лукашэнку і вайсковым вышэйшаму кіраўніцтву Беларусі вельмі важна было, каб гэтая лічба сапраўды адпавядала рэальнасці, бо яны запрасілі сюды вялікую колькасць міжнародных назіральнікаў. І для іх вельмі важна было б захаваць вось гэты імідж, што Беларусь сапраўды прадказальная ў вайсковым сэнсе краіны. Вот мы сказалі 3200, паглядзіце, вот прыблізна такая самая лічба, яна тут і ёсць. З іншага боку, што тычыцца вот расійскага ўплыву, тут таксама няма ніякіх падставаў меркаваць, што Александру Лукашэнку было б хаця б нейкім чынам цікава павялічваць гэты расійскі ўплыў і дазваляць, каб сюды прыехала больш расійскіх салдатаў ці расійскай тэхнікі, якая была заяўленая. І тут ёсць адзін факт, пра які чамусьці мы яшчэ не згадвалі, ён сапраўды вельмі важны. Мы ўсе памятаем, як 14 верасня, з чаго насамрэч пачаліся вучэнні. Вот першы дзень. Міністэрства абароны Расіі распаўсюджвае інфармацыю пра тое, што танкі першай танкавай арміі расійскай заходняй вайсковай акругі, яны ідуць маршам на палігоны Беларусі. І Міністэрства абароны Беларусі праз некалькі гадзінаў гэтую інфармацыю рашуча абвяргае, кажа, што ўся тэхніка, якая удзельнічае ў вучэннях у Беларусі, яна ўжо тут, і больш мы не чакаем. І гэтую інфармацыю яны паўтараюць на працягу некалькіх наступных дзён. Я думаю, што менавіта гэты вот факт настойлівасці беларускага вышэйшага вайсковага кіраўніцтва, канешне, не без ведама
сучаснага палітычнага кіраўніцтва, ён і прывёў да таго, што ўсё ж такі беларускі і расійскі прэзідэнты яны не сустрэліся на беларускіх і расійскіх палігонах, як это было планавана, таму што ў першы дзень яшчэ была інфармацыя, і Дмітрый Пескоў заяўляў пра тое, што Владзімір Пуцін мяркуе наведаць беларускія палігоны. Таму вот Александр Лукашенко ўступіў такую прынцыповую, рызыкоўную для сябе гульню, а ён на яе вырашыўся. І я думаю, што 3200 гэта абсалютна рэальная лічба, і больш таго, все гэтыя расійскія салдаты выйдуць на месцы сваёй дыслакацыі. Ну і хіба не самыя сур'ёзныя перасцярогі наконт захаду 2017 выказвала Украіна. Адпаведныя заявы рабілі і міністр абароны Сцяпан Паўтарак, і прэзідэнт Пятро Парашенко ў сваім штогадовым пасланні. Адначасова з беларуска-расійскімі вучэннямі ва ўкраіне адбываліся нацыянальныя вайсковыя вучэнні і украінска-амерыканскія камандна-штабныя манеўры. Ці была пагроза? Вось якое меркаванне выказала дэпутатка Верховнай Рады Украіны, былая вайскоўка і вязень расійскай турмы Надзея Саўченка. Ніколи не варто недооцінювати ворога, тим більше, якщо ти з ним вже в стані війни. Від Росії ми не очікували підлості і вважали цю країну дружньою аж до того, поки вона вторглася в Крим, потім почала війну на Донбасі. Тому про небезпеку повинні знати і розуміти військові, повинні збиратися розвіддані, повинна триматися ситуація під контролем. Заявляти про це публічно першим особам країни, я вважаю, що не варто, тому що не варто нагнітати ту ситуацію і провокувати, якої ще немає. Коли я чую заяви деяких депутатів України і деяких там, скажімо, відомих особистостей, то складається вже таке враження, що у нас Білорусія ворог. Цього робити не потрібно, тому що Білорусія ніколи не приховувала своїх союзних стосунків з Росією. У них дійсно є військові союзи, вони дійсно проводять спільні навчання. І на даний час ці навчання не викликали б, скажімо, такої реакції, якби це було 5 років тому, якби це були мирні часи. Навчання проводяться постійно, на противагу їм проводять сусідні країни навчання. Чи може це перерости, чи не може, скажімо, ми зможемо це побачити і перевірити по факту. На даний час просто в своїх заявах треба бути наскільки можна людьми для того, щоб самі прості білоруси, люди, які так само стривожені цим навчанням, які розуміють, що Росія вже воює з Україною, які так само переживають за те, щоб на території їхньої держави не почалася війна, бо війни на своїй землі не хоче жодна нормальна людина. От щоб цих людей не налякати, не відлякати, для того, щоб вони залишилися нашою підтримкою, для того, щоб вони в разі небезпеки, скажімо, здоровим глуздом зупинили те, що може трапитися. Падчас вучэнняў «Захад-2017», як мы ўжо гаварылі, адбылося некалькі інцыдэнтаў. Пацярпелі аварыі 2 самалёты. На Лужскім палігоне пад Санкт-Петербургам з гелікоптара адбыўся выпадковы пуск ракеты клясы паветра-зямля. У выніку згарэлі 2 машыны, і 2 чалавекі былі цяжка параненыя. Агенцтва Reuters публікавала відэо апошняга інцыдэнту. Давайте паглядзім. Ярослав, но Міністэрства абароны Расіі упарта адмаўляла, што гэты інцыдэнт меў месца. Чаму адмаўляла? Ці, можа, сапраўды не было? Там немножко не так, они не совсем, Министерство обороны отрицало этот инцидент, оно его не связывало с той датой, о которой писали СМИ, потому что СМИ писали, что это произошло 18 числа, в день, когда присутствовал Владимир Путин на этих учениях. Министерство обороны говорило, что это произошло в другое время, то есть полного отрицания это не было. Ну, вообще, это такая традиция, к сожалению, у военных еще с советских времен, особой открытостью не отличаться и особых подробностей не сообщать. Ну, понятное дело, что это неприятно для чести мундира и вообще такого рода инциденты, тем более, что они редкостью не являются в российских вооруженных силах. И если я не ошибаюсь, что в ходе этих учений только Запад-2017 было 3 разного рода инцидентов. Вот этот наиболее серьезный, поскольку пострадали люди. Ну, это многовато, конечно. Хотя
Понятно, что любые крупные учения сопровождаются теми или иными происшествиями, но они носят часто довольно мелкий характер. Там, я не знаю, пострадает, получит контузию какой-нибудь военнослужащий, находившийся слишком близко к месту там, взрыва, еще что-нибудь в таком духе. Ну, выпуск ракеты вертолетом, в результате чего страдают люди, но это как бы довольно серьезный инцидент, и понятно, что слишком в этом, так сказать, выносить это на суд общественности, и Министерство обороны не заинтересовано. Ну, Ярослав слушна кажа, што цягам розных вучэнняў могуць здарацца розныя інцыдэнты. Александра, ну то што кажуць эксперты? Вот такая колькасць інцыдэнтаў падчас гэтых вучэнняў, ці гэта паказнік чагосьці сур'ёзнага, ну ці ўсё ж гэта такая практыка, такое можа здарыцца проста на любых вучэннях? Ну, я найперш звярнуся да беларускай сітуацыі, таму што калі стала вядома пра гэты выпадак з верталётам у Расіі, адразу спыталіся ў нашага міністэрства абароны, ці былі пазаштатныя сітуацыі на нашых вучэннях. Яны нас запэўнілі, што не было. І сапраўды хочацца верыць у гэта. Але, напрыклад, наш вайсковы эксперт Александр Алесін, ён кажа, што пры такіх маштабных вучэннях гэтыя вучэнні ўсё ж такі не маленькія, ёсць пэўная лічба закладзеная вот таких вот форс-мажораў, якія сапраўды могуць адбывацца. Я тут згодная з Петром Ярославам, што сапраўды 3 выпадкі такога кшталту гэта зашмат, і на гэта звярнуў увагу кіраўнік грамадскага маніторынгу інформнапал Дзяніс Івашын. Ён сапраўды пералічыў усе гэтыя выпадкі, звярнуў увагу на тое, што яны вельмі сціслы адрэзак часу усе адбыліся, і кажа, калі у вас у адносна мірны час у расійскай арміі такая сітуацыя, то што тады будзе, калі сапраўды пачнецца нейкая больш-менш рэальная ваенная сітуацыя, то тады тэрыторыя Расіі можа проста стаць тэрыторыяй катастрофы. Ну і агулам я паглядзела лічбы. У Расіі кажуць пра тое, што ў год гіне 3000 вайскоўцаў, там, конечно, вялікая армія, вялікая значная колькасць вайсковай тэхнікі, но, напэўна, 3000 гэта таксама немала. Што да беларускай сітуацыі, у нас няма такіх лічбаў, але ўсё ж такі мы ведаем, што кожны такі адзінкавы выпадак ён робіцца вядомым. Не буду меркаваць, колькі гэта можа быць чалавек, но гэта хутчэй для нас надзвычайная сітуацыя, не ідзецца пра дзесяткі, сотні ці тысячы чалавек. Юра, калі казаць все ж пра рэальныя вынікі, сапраўдныя вынікі гэтых вучэнняў, заявлялася, што вучэнні пройдуць штатна, што гэта будуць проста такія буйныя вайсковыя вучэнні. Ці так атрымалася? І як гэта паўплывае на адносіны Беларусі з Украінай, на адносіны Беларусі з краінамі Захаду? Вось такі вынік такіх штатных вучэнняў. Ведаеце, я думаю, што вынік будзе ў пэўным сэнсе дваісты. З аднаго боку, Беларусь лішні раз показала, што яна ўсё ж такі, так бы мовіць, у расійскім фарватары расійскай ваеннай палітыкі, у тым ліку. Вось, это з аднаго боку. З другога боку, сапраўды вы маеце рацыю, як бы у практычным сэнсе страхі ужо многія не спраўдзіліся. Я спадзяюся, што 30 верасня стане ясна, што гэтыя вучэнні не ператварыліся ў нешта такое больш сур'ёзнае. Больш таго, мне здаецца, вельмі важны момант, пра які нагадала Александра, вось этот казус 14 верасня, гэты абмен меркаваннямі паміж міністэрствамі абароны Беларусі і Расіі. Я не выключаю, што за гэтым быў цэлы айсберг, які азначаў, што, так бы мовіць, Путін, умоўна кажучы, сказаў, а можа нам поострей вообще-то провести эти вучения. А з Менску сказали, Владимир Владимирович, а может не надо, поострей. И я не выключаю, что як бы и на Заходе, и во Украине примуть да уваги этот аспект гэтых вучэнняў. Што, Ярослаў, прымуць да ўвагі ў Расіі? Беларусь прадэманстравала лаяльныя хаўрусніцы Расіі, так? Ці будуць надалей працягвацца размовы пра военную базу, про больше шильное военное супрацоўніцтва? Как вы мяркуеце? Мне кажется, все будет зависеть от контекста более широкого, потому что сейчас, как мы видим, сейчас я бы не предполагал
какого-либо серьезного обострения, что называется, военно-политической активности России, по меньшей мере до весны, до тех самых выборов, о которых я упомянул. Потому что мы видим, что направление сейчас несколько другое выбрано Кремлем. Я напомню инициативу Владимира Путина относительно размещения миротворцев на разграничительной линии в Донбассе, а потом вроде бы уже и не только на разграничительной линии, а в целом на территории, контролируемой сепаратистами на востоке Украины. Делаются такие пробные шары. Лавров встречается с госсекретарем Тиллерсоном. Тоже там происходит разного рода, так сказать, прощупывание почвы в примирительном направлении. Конечно, все это весьма относительно, и мы уже не раз видели за последние 3 года, как примирительные жесты сменялись прямо противоположными, но, на мой взгляд, в ближайшие полгода скорее будет преобладать эта тенденция, не обострять. И в контексте этой тенденции мне не кажется, что сейчас Беларуси будет что-то навязываться крупное в плане дальнейшего подтверждения военно-политической лояльности. Она уже, как вы правильно сказали, она уже продемонстрирована. На данный момент территория застолблена, окружающему миру это продемонстрировано. Вот эта фишечка на, так сказать, игорном поле, вот эта красно-зеленая, это наша фишечка. И это все должны понимать. Таким образом, как пойдут дела дальше, тут очень важно будет, очень многое будет зависеть от того, что будет происходить на востоке Украины, что будет происходить в более широком политическом контексте, вплоть до такого события, как, допустим, предстоящее воскресенье выборы в Германии. Потому что мы слышали со стороны ряда германских политиков влиятельных, включая министра иностранных дел Габриэля, включая лидера свободных демократов Линднера, очень-очень примирительные речи касательно того, что делать с аннексией Крыма, может быть, ее тихонечко, неформально, но все-таки признать. Поэтому там тоже расстановка сил в крупнейшей стране Евросоюза, это тоже фактор, который может повлиять на весь формат отношений с Россией, на формат урегулирования Донбасского кризиса, а соответственно и на всю военно-политическую ситуацию на востоке Европы, не исключая и Беларусь. Я бы смотрел на это только в таком более широком контексте. Радыё Свабода працуе ў інтэрнэце, робіць тэлеперадачы, праводзіць конкурсы, здымае відэо і, вядома ж, выдае кнігі. Нельга быць беларусам, жыць у Празе, не выдаваць кнігі. Так мы фармулюем спадчыну Францішка Скарыны праз 500 гадоў пасля яго подзвігу. Напісанае застаецца. Бібліятэка Свабоды працягвае расці. Кніга Юрася Бушлякова «Жывая мова». Краіна, радыё, джаз. Книга Юрася Бушлякова – это книга любови, душа белорусской мовы, симфония жанров. Пустеньки. Кожная сторонка – это мини-урок. Вацлав ці Вацлав. Сотні прикладів. Тихенькі. Сотні тлумачэнняў. Залаценькі. І з іх ніводнага сумнага. Добренькі. Адреса ці адрес. Ведаеце, часам спрачаюцца, вось як там правильно, як неправильно. Абавязательства ці зобов'язання. Тарашкевіца, наркамаўка. Рокерша ці рокерка. Мяккія знакі, не мяккія знакі. Узгадаць ці згадаць. Тое слово, не тое слово. Неадпавядаючы ці неадпаведнае. Людзі забываюцца пра нешта больш важнае. Тое, пра што не знойдзеш, можа, адказы і ў слоўніках, і ў граматыках. Тое, што называецца культура мовы. Паляваць на звера менш за сабак. Даглядаць дзіця, раслін. Масло, алей, олива. Вертолет и геликоптер. Познаюсь людей типа говорцы, типа одежды. Юрась Бушляков – одна з самых загадкавых фігураў, з якімі мне давялося сустракацца. Часам проста я задумляюся над тым, што, мабыць, Юрась быў самы добры чалавек, якога я сустрэў у сваім жыцці. Апошнія некалькі гадоў свайго жыцця Юрась змагаўся з ракам. І адначасна ён дапісваў галоўную кнігу свайго жыцця. Юрась Бушляков пакінуў па сябе вельмі шмат. Гэта вельмі шмат сканцэнтраванае ў адной кнізе. Мова жывая. Як жыве Юрась Бушляков. Як жывы ягоны голас, ягонае бездакорнае вымаўленне ў аўдыоархівах Свабоды, як жывыя яго лінгвістычныя парады, і я вельмі добра памятаю і засвоіла на ўсё жыццё адную з іх.
Вельмі часта, калі мы спрачаемся, як найлепей перакласці на беларускую нейкае слово, ёсць некалькі варыянтаў. Юрасік заўсёды казаў: не трэба збядняць мову. Мова жывая, і яна ніколі не будзе збяднелая. Беларуская мова Юрася Бушлякова. Кнігі бібліятэкі Свабоды можна замовіць па электроннай пошце. Адрас вы знойдзеце на нашым сайце свабода.орг. Наклады абмежаваныя, так што не адкладайце надоўга, калі хочаце атрымаць кнігу ў падарунак. Рассылка робіцца бясплатна. Расійска-беларускія вайсковыя вучэнні «Захад-2017» адбываліся на фоне анексіі Масквы і Крыму, вайны ва Ўкраіне і Сірыі, кібератакаў на дэмакратычныя інстытуцыі Захаду. Рада БНР заявіла, што пасля 30 верасня кожны дадатковы дзень знаходжання расійскага войска павінен разглядацца як акупацыя Беларусі. Вучэнні скончыліся, асцярогі ўсё ж засталіся. Пра гэта мы з Юрыем Дракахрустам, Яраславам Шымавым у Празе і Аляксандрай Дынько ў Менску думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.